Мілаваныя браты і сёстры, сёння Бог збірае нас і ў сваім слове, у чытаннях, прыгадвае нам вельмі шмат разоў гэтае слова «любоў». Тое слова, якое, як соль у ежы, калі гатуеш, надае смак нашаму жыццю. Каб наше жыццё не было прэсным. Калі мы ўмеем любіць, то жыццё становіцца поўным. І таму сёння разважаем над гэтай любоўю, над любоўю Бога да нас і над той любоўю, якую доем адзін аднаго. Сёння таксама вялікае свята для ўсяго касцёла, бо кожны раз, калі хтосьці новы далучаецца да гэтай супольнасці, то усе мы адчуваем гэтую еднасць. Таму сёння з радасцю вітаем бацькоў, хросных і саму віноўніцу гэтай урачыстасці у святым Божым касцёле. На пачатку спытаюся у бацькоў. Дарагія бацькі, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёлу для Сафіі? Дарагія бацькі, просячы хрусту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, гэтае дзіця любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстос? А вы, хрустныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Сафія, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначу цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хрустныя. Молімся. Усямагутны Божа, учыні, каб у гэтыя радасныя дні мы ўсім сэрцам праслаўлялі ў васкрэслага Збаўцу. Няхай пасхальная таямніца, якую мы цяпер ушановаем, заўсёды праяўляецца ва ўсіх нашых учынках і справах. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадаюць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амин.
Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Пётр уваходзіў, Карнелій выйшаў насустрач і, упаўшы да ног, пакланіўся яму. Пётр падняў яго, кажучы: «Устань, я таксама чалавек». Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе прыемны яму той, хто баіцца яго і паступае справядліва». Калі Пётр казаў яшчэ гэтыя словы, Дух Святы сышоў на ўсіх, хто слухаў слова. І вернікі з абрэзаных, якія прыйшлі разам з Пятром, здзівіліся, што дар Духа Святога выліўся і на язычнікаў, бо чулі, як тыя размаўлялі на розных мовах і славілі Бога. Тады сказаў Пётр: «Ці можа хто забараніць хрысціцца тым, хто атрымаў Святога Духа, як і мы?» І загадаў ахрысціць ім у імя Езуса Хрыста. Потым яны прасілі яго застацца на некалькі дзён. Гэта Слова Божае. Перад вачыма народаў Пан аб'явіў сваё збаўленне. Перад вачыма народаў Пан аб'явіў сваё збаўленне. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учыніў цуды. Яму дапамагла яго правіца і яго святое плячо. Перад вачыма народаў Пан аб'явіў сваё збаўленне. Паказаў Пан сваё збаўленне. Перад вачыма народаў аб'явіў сваю справядлівасць. Успомніў пра сваю вернасць і міласэрнасць для дому Ізраэля. Перад вачыма народаў Пан аб'явіў сваё збаўленне. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Усклікай Пану вся зямля. Радуйцеся, спявайце, іграйце. Перад вачыма народаў Пан аб'явіў сваё збаўленне. Чытанне першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, будзем любіць адзін аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Любоў Бога да нас адкрылася ў тым, што Бог паслаў у свет Сына Свайго адзінароднага, каб мы жылі праз Яго. У тым праявілася любоў, што не мы полюбілі Бога, а Ён сам полюбіў нас і паслаў Сына Свайго, як і уміласцівленне за грахі нашыя. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хто любить мяне, той заховує слово моє, кажа Пан, і
і полюбить того Отец мой, і придем до Яго. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія Паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Як мене полюбив Отець, так і я полюбив вас. Заставайтеся у моей любові. Коли будете заховувати мої заповіді, застанетеся у любові моей, як і я заховав заповіді Отця Майго і застаюся у ягонай любові. Гэта я сказав вам, каб моя радость была у вас, і каб радость ваша была полной. Вось заповедь моя, каб вы любили один одного, як я полюбил вас. Ніхто не мае большай любові за тою, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас, і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, калі ласка. Што датычыць таго, як мы ўваходзім у гэтую любоў Пана, як мы ўваходзім у касцёл, у царкву, як мы становімся хрысціянамі, то звычайна альбо ў нас, альбо ў нашых бацькоў, як сёння з Сафіяй, ёсць пэўны план, што нарадзіўся, падрыхтаваліся, хрост, і далей ужо некае выхаванне хрысціянскае, далей ужо выбары самога чалавека, калі ён ужо ўсведамляе сваё жыццё. Але тое, што мы чуем сёння ў першым чытанні, бачым, што часам усё ідзе не па плану. Бо узгадайце яшчэ раз гэтую гісторыю. Пётр пад натхненнем Божым прыходзіць да Карнелія, да сотніка, рымляніна, які камандаваў рымскімі войскамі, да чалавека язычніка, наогул неверуючага, і у Пятра і тых, якія былі з ім, быў план. Што зараз прыйдуць, будуць прапаведаваць, пасля сотнікі і ягоная сям'я пачнуць выконваць спачатку наказы Божыя, права, стары запавет, 10 Божых запаведзей, пасля пройдзе нейкі час, і калі будуць гатовыя, то іх ахрысцяць. Але ў той момант, калі Пётр яшчэ гаварыў, Дух Святы сыходзіць на Карнелія, на ягоную сям'ю, і Пётр разводзіць рукамі, раз Дух ужо Святы сышоў, то ўжо трэба хрысціць, ужо няма чаго чакаць. І бачым, што гэта вялікая шчодрасць Бога, вялікая шчодрасць, што дае збаўленне кожнаму. І ў такі момант, калі мы бачым, што дае штосьці нам прыемна. Але калі дае штосьці тым, каго мы лічым нягоднымі, тады часам, як кажуць у народзе, жаба душыць. Як так? Як так? Ён ж яшчэ не гатовы. Яму яшчэ, Божа, ты пачакай, я лепш ведаю за цябе. І таму часам, калі гэтыя адчуваем такія моманты, калі сустракаемся з такімі момантамі ў жыцці, то можам сапраўды стаць такімі чыноўнікамі, якія судзяць, што цяпер вось так, цяпер не так, і будзем закрытыя. І што дае моц Пятру ў гэты момант прыняць такую Божую волю, што язычнікі таксама прынялі Духа Святого, што яны былі адкрытыя, што, Божа, калі ты хочаш добра, то нішто не перашкаджае іх хрысціць, не чакаючы, пакуль яны гадамі, як габрэі веруючыя, будуць выконваць стары запавет,
дае любоў і чалавечнасць. Бо чуем гэтыя словы вельмі прыгожыя сёння, калі Карнелій, чыноўнік Рымскай імперыі, салдат, які меў уладу, падае на калені перад Пятром, звычайным рыбаком, і Пётр падымае яго, кажа: «Устань, я таксама чалавек». І паглядзіце, гэтая чалавечнасць. Бо з аднаго боку Пётр мог бы вытаргоўваць для сябе пэўныя прывілегіі. Калі перада мной такі чалавек падае на калені, то я хіба што з гэтага магу нешта мець. Нейкую абарону, нейкія сапраўды льготы. Але гэтая чалавечнасць, у ёй менавіта і праяўляецца любоў. І сёння гэтае слова «любоў» яно гучыць вельмі шмат разоў. Вельмі шмат разоў чуем, як Бог нас полюбіў, любіце адзін аднаго, любіце, любіце, любіце. І маглі б мы сказаць: ну мы ж не супраць, мы ж стараемся, мы шукаем, як любіць. І гэтую любоў практыкуем, толькі часам сёння губляецца значэнне гэтага слова, што азначае любіць, што азначае быць любімымі, што азначае дарыць сваю любоў. І шкада, што нашае слова «любіць» яно такое шырокае, заключае ў сябе вельмі шмат паняццяў, аспектаў і не заўсёды нават добрых, на жаль. І сёння Бог паказвае нам гэтыя словы, чуем: «Заставайцеся ў маёй любові», кажа Христос. Канкрэтна «мая любоў». Вельмі канкрэтны від любові. Бо калі паглядзім на тых самых апосталаў, на Пятра, на іншых, на тых, хто вучняў Хрыста, якія абвяшчалі яго Евангелие, што пабуджала іх ісці на 1000 кілометраў, пакідаць усё нажытае непасільным трудом, усе сваю працу, свае дамы, што пабуджала іх сапраўды ісці, абвяшчаць, цярпець нястачу, прыгнёт, што прымушала іх мяняць сваё жыццё так кардынальна, як не любоў, але, што дзіўна, любоў да людзей, якіх яны зусім не ведалі, якіх вельмі часта бачылі ў першы раз, а нават да людзей, якія іх саміх каменавалі, зневажалі, не верылі, качалі галовамі. Што ж гэта за любоў такая? Можна нават сказаць непрыгожым словам, нейкая любоў мазахіста. Выбачце, ну, калі ім што, было прыемна гэта ўсё цярпець? Але калі паглядзім, што Бог ужывае сёння, якое слова ў любові, то ёсць розныя віды любові, і ў грэцкай мове гэта гучыць больш прыгожа, бо там ёсць аж 4 віды любові. 4 розных слова, якія азначаюць гэтую любоў. І тут у Евангеліі ўжываюць адно слова, якое ў класічнай грэцкай мове не ўжывалася амаль ніколі. Яно было, але яно было такой тэорыяй. А сёння Езус кажа нам: застаньцеся менавіта ў гэтай любові, і выкарыстоўвае слова агапе, якое перакладаецца як любоў ахвярная, любоў, якая не патрабуе нічога ўзамен. Любоў не таму, што мне за гэта штосьці будзе, але таму, што для мяне гэта правільна. Таму што калі я так люблю, я адчуваю, як я казаў на пачатку, што маё жыццё поўнае, маё жыццё мае смак. Нават калі не чую ў адказ гэтых словаў «я цябе таксама люблю», я табе адкажу на гэтую любоў. І сёння Бог звяртае нам увагу на тое, што застаньцеся ў маёй любві так, як я застаюся ў любові майго айца. Больш за тое, чуем, што любіце мяне, калі выконваеце мае запаведзі, але цікава, што Езус таксама кажа, што як я выканаў запаведь майго айца. І гэтая запаведь, дзіўна, што Езусу трэба было яшчэ выконваць нейкія запаведзі. Але гэтая запаведь у той жа любові заключаецца, і ведаеце, гэтыя словы, што ніхто не мае большай любові за тую, калі хтосьці аддае жыццё сваё за братоў, мы яе часцей за ўсё разумеем як. Што калі я маю такую любоў, то я аддам жыццё за братоў, і тады няма большай любові. Але з іншага боку давайце паглядзім на гэтую фразу. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў свае. Гэта значыцца, што я не маю большай любові, калі я за кагосьці аддаю сваё жыццё, гэта значыцца, што я ніколі не адчую сябе настолькі любімым, калі не буду гатовы сам любіць так, што нават жыццё аддам за тых, хто вакол мяне. І вось гэта сапраўды ключовае паняцце, бо хто з нас не хацеў бы быць любімым? Мы часам
столькі глупстваў нават дзеля таго, каб пачуць сябе любімымі робім, толькі каб пачуць, што нас любяць, толькі каб даказаць, што мы годныя гэтай любові, толькі каб даказаць, што нас можна любіць і нават трэба любіць. І сёння гэтае адданне жыцця – гэта сапраўды самая найвялікшая ступень любові, якая не церпіць пажадлівасці, якая не шукае нічога ўзамен. Бо толькі калі мы навучымся так любіць, калі навучымся не шукаць чагосьці для сябе, але сапраўды дарыць тое, што маем самі, тады можам вельмі моцна адчуць, як любіць нас Бог. І ўвесь шлях хрысціяніна – гэта пошук і вучоба такой любові. Менавіта такой. Бо любіць тою любоўю, калі я чагосьці жадаю, прагну і ўсё зараблю дзеля гэтага, каб сам атрымаць, гэта мы і самі можам. Любоў бацькоў да дзяцей, неяк там справімся, неяк там самі з гэтым парадзім сабе. Любоў да нашых сяброў, да тых, хто нас з намі блізкі, таксама па-чалавечы гэта можна. Але вось такая ахвярная любоў, калі мы сустракаемся часам з няўдзячнасцю, часам з тым, што гэта не аплочваецца зусім. Гэта ўжо сапраўды штосьці, што без Бога, без яго прысутнасці мы рэалізаваць у поўні не можам. І гэтыя словы «трывайце ў маёй любові, застаньцеся ў маёй любові» гэта таксама словы, якія нагадваюць нам пра тое, што часам мы можам быць любімымі, але гэтага не ўсведамляць. Як часта мы не ўсведамляем, што нас любяць нашыя бацькі, напрыклад, а пасля шкадуем, калі гэтых бацькоў не стане. Як часам мы разумеем, што вось хтосьці нас любіў, быў побач з намі гады, а мы не бачылі гэта. Нашыя вочы заўсёды былі звернуты на штосьці іншае. І гэта трываць у гэтай любові, застацца ў гэтай любові, разумеецца, каб убачыць гэтую любоў. Бог нас любіць, але як часта мы пра гэта проста забываемся, проста не зважаем на гэта ўвагі. І таму вельмі шмат заключаецца таксама ў тым, каб дазволіць сябе любіць. А гэта немагчыма без пэўнай чалавечнасці. Калі мы сапраўды будзем адкрытыя на іншага, калі мы сапраўды будзем уважлівыя, нават калі нам гэтага не хочацца. Калі гэты чалавек ужо столькі разоў тэлефануе ўпустую і траціць наш час, а мы замест таго, каб сказаць яму ўсё як ёсць, што прабач, слухай, я заняты, часам робім выгляд, што слухаем, а на самой справе махаем на гэта рукой. І ведаеце, я ні аб чым не шкадаваў у сваім жыцці так, як аб тым, што ў пэўныя моманты свайго жыцця не быў чалавечным да іншых людзей. Можна прабачыць сабе многія памылкі, можна прабачыць сабе многае неведанне, можна глупствы прабачыць, але тое, што мы становімся бесчалавечнымі і закрываемся на любоў, гэта сапраўды тое, аб чым мы будзем найбольш шкадаваць у момант, калі зразумеем, як нас любілі. І таму сёння давайце сапраўды адкроем сваё жыццё на тую любоў, якую Бог нас узлюбіў. Застанемся ў ягонай любові, усведамляючы, як Ён любіць нас. І мы павінны адкрываць гэтую любоў, гэтыя знакі любові. Гэта не стараецца аўтаматычна, гэта цэлы працэс, які патрабуе нашай волі, нашага ўдзелу. Хтосьці можа нам у гэтым дапамагчы, але найперш мы самі павінны захацець адкрыць гэтую любоў Бога ў нашым жыцці. У Сафіі яшчэ ўсё наперадзе. Яна яшчэ будзе разумець, як бацькі яе любяць, як Бог яе любіць, будзе адкрываць гэтую любоў, і таму уся супольнасць касцёла, наперш бацькі і хросныя, але і ўсе астатнія праз сваю малітву, таксама мы можам дапамагчы ў гэтым. Мы можам сапраўды зрабіць гэтыя крокі больш лепшымі. І гэтая дапамога самая вялікая, калі чалавек расце і бачыць навокал людзей, якія ўмеюць любіць. Многае ў гэтым свеце вучыць нас ненавідзець. Многае ў гэтым свеце вучыць нас помсціць. Многае ў гэтым свеце вучыць нас казаць, не мы такія, жыццё такое. Але калі ўбачым навокал людзей, якія сапраўды ўмеюць любіць, гэта найлепшая школа. Бо ніякая тэорыя не навучыць так, як практыка. Як сапраўды тое, што бачым навокал гэтую супольнасць любові. Не намінальную, не тых, хто ўзяў ад Бога толькі выкананне запаведзяў, нейкія маральныя прынцыпы, нормы, але калі ўбачаць тых, хто любіць адзін аднаго так, як Бог узлюбіў нас. Амен.
Покликанные Паном, як королевское святарство, святы люд и народ им набыты, просим усемагутнага Бога быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прымае ласку Хрысту, а таксама да яго бацькоў, хрусных і ўсіх ахрышчаных. Молімся да Пана, каб гэтае дзіця праз хрост стала яго усыноўленым дзіцём і было яму мілым. Цябе просім. Молімся да Пана, каб адроджанае з вады і Духа Святога яно заўсёды жыло ў гэтым духу і было для людзей прыкладам новага жыцця. Цябе просім. Молімся да Пана, каб яно магло пераадолець подступы злога духа і грахоўныя спакусы. Цябе просім. Молімся да Пана, каб яно любіла Бога ўсім сэрцам, усёй душою, усім розумам і з усіх сілаў сваіх, а бліжняга свайго, як сябе самога. Цябе просім. Молімся да Пана, каб мы, тут прысутныя, давалі гэтаму дзіцяці сведчанне сваёй веры. Цябе просім. Молімся таксама аб ласцы здароўя для Галіны і Аляксандра. Цябе просім. Аб жыцці вечным для памерлага Віктара. Цябе просім. За ўсю нашу парафіяльную супольнасць, просячы аб Божым благаслаўленні і ласках Духа Святога для жывых і аб супакоі вечным для памерлых. Цябе просім. Молімся да Пана, каб у жыцці кожнага хрысціяніна заўсёды і ўсюды быў бачны знак крыжа, прыняты ў святым хрусце. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысцителю, святы Юзефе, святые Пётр и Паўле, святая Софія, усе святыя Божыя. Цяпер прашу бацькоў хрусных крыху бліжэй на цэнтр касцёла падысці. Пане Боже ўсемагутны, Ты паслаў свайго адзінароднага Сына, каб чалавека, зняволенага грахом, адарыць свабодаю Тваіх дзяцей. Ты ведаеш, што гэтае дзіця сустрэнецца са спакусамі гэтага свету і павінна будзе змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім Цябе, моцае мукі і ўваскрасення Твайго Сына, ачысці яго ад плямы першароднага граху і, умацаваўшы ласкаю Хрыста, няспынна ахоўвай яго на жыццёвым шляху. Праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, Ты ўчыніў, што з крыніцы Хрысту забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога ўліў у нашыя сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелле Хрыста, Твайго Сына. Хвала Табе. Праз таямніцу гэтай асвячанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваёй слузе Сафіі, якую ў веры касцёла Ты паклікаў да Хрысту, каб яна мела жыццё вечнае. Праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія бацькі і хрысныя,
Праз сакрамент хрусту, прынесенае вамі дзіця, атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хруст, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хруст вашае дзіця. Таму пытаюся ў кожнага з вас. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Всемагутнага Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў вас крос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце вы, каб Сафія прыняла хруст у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Ну, тады нічога не перашкаджае. София, я тебя хрещу у имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спред веку, теперь и завсюду, и на веки вечные. Аминь. Всемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаны да яго народа, прабывала ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амин. Софія, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогай слова і прыкладу блізкіх нясе яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амин. Примите святло Христа. Так, если можете, возьмите за эту свечку все вместе. Софии не обязательно давать. Вам, бацькі і хрестныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло.
каб вашае дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Дух Святый, Ты приди и любовью наполни. Вылечи скрухой, дай мне надею, мудрость свою вли мне в сердце. О, Дух Святый, Ты приди и любовью наполни. Вылечи скрухой, дай мне надею, мудрость свою вли мне в сердце. О, Дух Святый, Ты приди и любовью наполни. Вылечи скрухой, дай мне надею, мудрость свою вли мне в сердце. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемогутный. Отче Небесный, нехай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою, мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці, Узнав всемих на Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Одного это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавена, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён адзін раз прынесены ў ахвяру, ужо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму
Откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа. А хоры анёлов разом з усіми святыми спявают Тебе им хвалы, неспинно вскликаючи. Святый, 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 Бог Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословенный Твой, кто приходит у имя Pana. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Jesуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Jesуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престолу. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ў васкрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне.
Будь ласкавий умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігримуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою, да новаахрышчанай Сафіі. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага света. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Умілованыя браты і сёстры, новаахрышчаная Сафія яшчэ не можа называць Бога сваім айцом, не таму, што не хоча, а таму, што не ўмее. Але зараз усе разам, ва ўсёй супольнасці, ад яе імя таксама і ад імя кожнага з нас, узнясём да Бога тую малітву, якой навучыў нас наш Збаўца. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися ім'я Твоє, прийди владарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми відпускаєм винуватим нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супокою дні нашыя, да памажы нам у міласерднасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоє владарство і моць, і хвала навіки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і валадаєш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас спокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету.
Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варта, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здорово.
Помолимся. Усемогутный вечный Боже, Ты по мертвых повстання Христа одрадив нас до життя вечного. Помнож у нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавлення нашої серці. Праз Христа Пана нашого. Присядьте на хвилинку, послухайте об'яви, коли ласка. Великий дякую за кожную ахвяру і допомогу на користь костюла і кляштара. Нехай за учинене добро узнагородить вас Пан Єсус і святий наш Отець Франтішек Асійський. На гэтым тыдні адзначаем 11 мая у аўторак успамін святого Ігнація з Лаконіі, монаха. 12 мая у сераду успамін святого Леопольда Мандзіча, прэзбітара і вялікага капуцынскага святога спаведніка. У чацвер урачыстасць у небаўшэсця Пана. У пятніцу, 14-го, свята святога Матвея апостола. У суботу, 15 мая, святой Маргарыты Картонскай. 16 мая успамін святога Андрэя Баболі, прэзбітара і мучаніка. У гэты дзень свае імяніны адзначае добра вам вядомы брат Андрэй Клятінскі, таму можна праз тыдзень за яго асабліва памятаць у малітве. Святая імша за яго будзе ў наступную нядзелю ў 18:00. На працягу ўсяго месяца мая запрашаем на маёвае набажэнства ў 17:30 у нашай парафіі кожны дзень, альбо ў сваіх дамах таксама на гонар Богородицы памаліцца гэтай літаніяй да яе. У нашай парафіі працягваюцца біблійныя сустрэчы для дарослых па аўторках у 19:30 у катэхетычнай зале. Таксама запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, альбо тыя, хто не можа фізічна прыходзіць у касцёл, ёсць прамая трансляцыя нядзельнай святой імшы ў 10:00, вось як зараз. І таксама сёння, пасля святой імшы ў 8:00, хтосьці на ганку касцёла згубіў вялікія матэрыяльныя каштоўнасці ў банкнотах. Таму, калі хтосьці будзе шукаць, ці вы ведаеце, то няхай у сакрыстыю падыдуць, сястра над усім чувае. І апошняе, памятаеце, ў мінулую нядзелю збіраліся грошы на дапамогу дзяўчынцы, якой патрабавалася лячэнне, і тут ужо з падзякаю, што атрымалася з гэтай справы. Одну хвіліну паслухайце. Хвала Христу. Дякую ксензу, что дал возможность высказать слова благодарности. Наша парафия собрала 1440 рублей на ахвяру, на лечение девочки. В понедельник эти деньги я перечислил на счет. После обеда, и наша молитва, конечно, также очень сильно повлияла, потому что после обеда и мама, и папа Рудницкой Аринки работают на Санта-Бремор. Совет директоров вызвал их на завод с ними побеседовали и сказали, какая сумма у вас есть, вот такая, остальную сумму предприятие внесет. То есть такого еще пока в Беларуси, как говорится, практически не было, чтобы, вы представляете, надо было больше 2 миллиона 300 с чем-то там тысяч было долларов. И все оставшееся громадой мы собрали около, чуть больше 500 тысяч, а всю остальную сумму внесут предприятия. Но понятно, без молитвы и без того, что каждый ахвяровал, этого бы не было. Поэтому дякую всем за ахвяру, спасибо, что все так приняли. Я думаю, милосердность Божья всем одудячить. С Богом. Як бачите, цуды здараюцца. Давайте сапраўды верыць у тое, што Божая любоў і не такое можа. Таму яшчэ раз віншую Сафію і ўсю яе сям'ю, хросных. Выхоўваць дзяцей непростая справа, але пасля сённяшняй падзеі словы «Няхай Бог дапаможа» набываюць новае значэнне «Бог в помощь», правда? Вось, таму няхай расце на радасць Богу і вам. А цяпер прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі.
Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа. Святий Арханьоле Михале, бережи нас у змаганні. Бога Духа, будь нам обороной, князю войска небесного, моцарю Божию, скинь у пекла сатана и інших злых духов, які нас